Какие вы цікавыя. Вусны червоные, ну, значит, яны нешта рабілі, скажем так. Хлопцы у мамы цыцку смакталі, і Так. здаецца, што вось чым больш яна бліжэйшая да твару, тым, напэўне, і лепшае. Ты на Не якой кажам мове так. зараз размаўляеш? У піжаме выйсці гэта больш звычайна для мяне. Вырежыце это. 5 мужикоў на адну. Лепш тады рыхтуйся гатаваць баршчы. Бяры, Станіслава. Ну так у Амерыкі так мусіць быць у нас. Гэта не баг, it's your feature. А ты пахудзела, а ты паправілася. Чым адрозніваецца мілф ад кугар? Сэнсе заліцацца. I know Victoria's Secret, там Old Man in Ohio придумал всё. Вітанкі, сябры, гэта ласкатухі, і гэта Воля, Ганна, Люда і Янна. Прывітанне, мае ласкатухі. Прывітанне. Так, мы зноў нашай кампашкай з прыгожымі, амаль усе чырвонымі вуснамі, таму што тэма ў нас сёння такая будзе прыгажосць. Прыгажосць па-беларуску versus па-амерыканску. Амаль як у гэтым фільме American Beauty. Вось, у нас будзе American Beauty і Belarusian Beauty. Чаму гэтую тэму мы паднялі? Таму што мне падаецца, тэма прыгажосці з нашага нараджэння нас пераследуе. Ты нарадзілася, і там кажуць: ой, якое красивае дзіця там. Потым падрасла, кажуць: ну, затое ты разумная там, ці штосьці яшчэ. І навешваюць на нас стэрэатыпы, гэтыя фільмы, сем'і і гэтак далей. І на працягу нашага жыцця уяўленне прыгажосці мяняецца. Не то, што ў кожнай краіне на новую, іншае, нават у кожным узросце, но іншае. Вось, і першае пытанне, якое, як заўсёды, я вам хочу задаць, давайце параўнаем нейкія культурніцкія адносіны да прыгажосці, якая яна прыгажосць у Беларусі, якая яна ў Амерыцы. Ці ёсць вось гэта, мы знаходзімся на розных канцах свету, ці ёсць гэтыя адрозненні, ці яно аднолькавае. Таму што я вось калісьці чытала яшчэ даўным-даўно артыкул такі, што прыгажосць як бы яна агульная для ўсіх, таму што гэта пабудавана на інстынктах. Напрыклад, ось уяўленне, што калі ў жанчыны вялікая грудзь, гэта значыць, у яе будзе шмат малака, яна будзе добрай маці. І хлопцы на нейкім там падсвядомым узроўні выбіраюць жанчын з вялікай грудзю. Спойлер, хлопцы, гэта неправда. Як жанчына з немаленькай грудзю, хочу сказаць, што 3 дзяцей мне не было чым карміць. Таму, ну і вось... А як дзяўчына з маленькай груддзю, магу сказаць, што малка хапае. Вось, яно так і бывае. Таму ці гэта нейкія такія універсальныя ёсць праўда ў такіх артыкулах, там, што вось там кажуць шырокія бёдра, гэта прыгожа, там, каб жанчына нараджала. Ці гэта залежыць ад рэгіёна? Я не ведаю, ці зразумелі вы маё пытанне, але давайце вось такое нешта абмяркуем. Ласкочым, давайте. Хто пачне? Дзяўчына з маленькай груддзю і маленькімі сцёгнамі. Туды. Не, ну, О, гэта самакрытычна, давай, давай. просто падаецца, гэта просто такая за вушы прыцягнутая гісторыя пра тое, што калі там нейкія інстынкты спрацоўваюць вось на гэтыя тонкія таліі, шырокія сцёгны, вялікія грудзі. Ну, фізіялагічна гэта лухта. Але можа нас так упэўнілі там, вось гэтай стандартнай прыгажосці, што ёсць пэўны сэнс, вось, напрыклад, у твары, калі вусны чырвоныя, ну, значыць, яны нешта рабілі, скажем так. Калі вусны вось на фатаграфіях можна пабачыць там мадэлі, яны заўсёды так прыадкрыты, як бы гатовыя заўсёды. Ну, то бок, ёсць пэўны сэнс, вось такі эратычны, але наконт вось дзяцей, там, што тычыцца там грудзей, прыцягнутая да рэпрадукцыі, мне падаецца, лухта поўная. Толькі магу прыцягнуць вось гэтую сексуальную, такую сексапільную аспект, не больш за тое. А наконт культурніцкіх адрозненняў, ну, я згодна, мне падаецца, што гэта агульнае, і вось самі стандарты, яны такія больш-менш агульныя. Там вочы вялікія, як бы уважлівыя, вось слухаць з захапленнем партнёра. Там вось тое, што я пра вусны сказала.
там грудзі тое самае. Ну, дарэчы, я не ўпэўнена, чаму там грудзі вялікія, гэта прыгожа. Ну, можа, у вас, у дзяўчат, ёсць ідэі, чаму гэта? Некие такие, ведаеце, по Фрейду момант, што хлопцы у мамы цыцку смакталі, і Так. здаецца, што вось чым больш яна бліжэйшая да твару, тым, напэўне, і лепшае. Ну, насамрэч, я думаю, што ёсць такія стандарты, да, прыгажосці. Вось стандарт прыгажосці там для кагосьці, некаторых хлопцаў там падабаюцца як бы больш кажуць, выгляд ззаду, да, для кагосьці выгляд спераду. Камусьці вось там як у дзяўчат, напрыклад, хтосьці звяртае ўвагу, якія ў мужчыны рукі, там, а хтосьці якія плечы, хтосьці якое у яго сочная там попка. Каму карацей, каму як. І мне вот падаецца сказаць агулам, што вось нейкі стандарт 100% ёсць. Это вот памятаеце, мяне з дзяцінства заўсёды казалі 90-60-90. Вось гэта як бы эталон прыгажосці. А калі у цябе там трошки менш тут, трошки больш там, ты адразу такі, ты не трапляеш у гэты эталон прыгажосці, значыцца, ты ўжо не будзеш мадэллю. Ну, ты ўжо лепш тады рыхтуйся гатаваць баршчы, будзеш добрай жонкай. Вось, так вот, я чула так у мяне ў дзяцінстве. Але калі вось я пачала сталець ужо, напэўне, мае таксама асабістая упэўненасць у сабе з'явілася, і з гэтым з'явіліся і мае асабістыя эталоны прыгажосці, які ўжо не звычайныя. І я іх стала больш, напэўна, звяртаць увагу на тыя стандарты, якія, ну, напрыклад, іншыя, чым 90-60-90. Вось датычна у Беларусі, калі ты вось там худенькая, але павінны ў цябе быць вялікія цыцкі, у цябе павінны быць стройныя даўгія ногі, там у цябе не павінны быць шырокія плечы, калі дзяўчынка ідзе на грэблю, это ж усё, у цябе не будзе мужа, калі ў цябе будуць плечы шырочэйшыя, чым у твайго мужа, куды хто ж цябе возьме. Нейкі такі момант, мне падаецца, яны ёсць, але вось адкуль яны, я не ведаю, і як бы дакладна. Вот такое маё меркаванне. Люда. Я думаю, што мы ўсе пад уплывам маркетынгу агульнага усюды, дзе ёсць інтэрнэт, дзе ёсць тэлебачанне, дзе ёсць рэклама, дзе ёсць журналы, там будуць вось гэтыя ўплывы. То бок я ўпэўнена, што там, каб гэта не гучала, канешне, неяк крыўдна, але, напрыклад, дзесьці ў Афрыцы, дзе там адзін тэлевізор на ўсю вёску, няма ніякіх там, ну, тэлефоны, мабыць, ужо ёсць, але яны не пад уплывам вось гэтай моды агульнай, которую создаюць дызайнеры, фэшн-індустрыя. У іх свае паказчыкі прыгажосці, свае паказчыкі годнасці жанчыны, дзяўчыны і таму падобнае. І таму мне падаецца, што і ў Беларусі, і ў ЗША прыкладна адно і тое ж стандарты, таму што мы пытаемся адной фэшн-індустрыі, мы яе бачым, одна і тая ж самая рэкляма L'Oréal, што ў США, што ў Беларусі, тыя ж самыя мадэлі ходзяць па подыумам, і мы гэта ўсё бачым, і гэтым усім чытаюць. Але вось магу сказаць, якую я заўважыла розніцу паміж стандартамі прыгажосці і знешняга выгляду ў Беларусі і ў ЗША. Напрыклад, у Беларусі мне падавалася, што раздзяляецца такое, дзе ты жывеш. Ты жывеш у крупным горадзе, ці ты жывеш у мястэчку, ці ты жывеш, напрыклад, у вёсцы. Там уже разняцца і стылі, ну, да, разняцца стылі. У ЗША ўсё ідзе адносна штатаў. У якім штаце жывеш, можна сказаць, такая же прыгажосць. Калі я бачу людзей, хутчэй за ўсе, яны дзесьці там з Тэхасу ці з поўдня, вось бліжэй да Мексікі, вось гэтыя шляпы, гэтыя каўбойскія боты, я такая красивая, цікавая. Вось, яны прыязджаюць да нас у Pacific Northwest, бачаць, што ёсць такая шутка у нас, жартачак ходзяць, што калі ты сустракаеш чалавека в Pacific Northwest, ну, то бок, ці то Портланд, ці то Вашынгтон, ён выглядае, быццам бы ён ідзе ў хайк. І такое сапраўды ёсць.
Вот гэтыя хайкавыя боты, Коламбия какая-нибудь, не чешотка, шведер, коўдра, не, шведер, да. І заўсёды такой выгляд, вот быццам бы вось не знянацку возьмешь і рванеш адразу у хайк. І так яно і есть. Я стала заўважаць па сабе, што я сама таксама адзяваюся, таму што ты не ведаеш, калі ты трапіш у лес, это сапраўды. Ты можаш проста ісці і ўжо заруліць в парк і там пагуляць, а там будзе брудна і вось. І моя думка про тое, што яно разніца хутчэй паміж Беларусю і Расіяй. Вырежыце это. Не ўзгадвай Аркастану Суе. Трэба памаліцца перакрыць. Просто кліпнула. Вы даруйце. Паміж Беларусю і ЗША як бы такой моцнай розніцы няма, калі глядзець, але ёсць розніцы па мястэчках, вось наколькі шмат людзей жыве ў папуляцыі, таму што ў Беларусі, у Менску ты ідзеш, ну там звычайна ідзеш. У такім жа самым ты прыязджаеш у горад, не знаю, Жлобін-Жодзіна, і ты ўжо выглядаеш недастаткова ярка для мясцовасці, таму што там менш людзей і трэба быццам бы больш неяк выдзеляцца. Вот якраз мне тут пытанне, Люда, тады я цябе пераб'ю. Падыміце руку тыя, хто калі ў Беларусі ці выносіў смецце, ці хадзіў у краму, настаўлялі сабе валасы, фарбаваліся, апраналіся. У Беларусі. Я вот так вот, на половинку. А хто гэта робіць тут, у ЗША? Я нават з вами один раз выехала, я такая, я зраблю гэта. Я б сказала, што я нават у піжаме выйсці гэта больш звычайна для мяне тут. Амаль кожны мой паход у краму, это вось ладно, я перапранула хатнія пантофлі у уг пантофлі, якія як бы тое самае, проста для вуліцы, для гігіены, але стыль той самы. А ў Беларусі я ў краму фарбавалася, вось я з інтэрната спускалася з 8-го паверха на першы паверх, і там жа вось крама была на выхадзе. І для мяне сустракаваў там нехта з універсітэта, хто ішоў у інтэрнат, і ён кажа: "А куды ты ідзеш?" Я: "Вось сюды, вось у краму". Як бы сур'ёзна? Ну, як бы і зараз я думаю, што гэта вынас мозгу, як бы, а навошта я памарнавала хвілін. Дык слухай, тады мы, атрымліваецца, ці мы разумнелі, пасталелі, ці таму што мы там уже замуж павыходзілі, мы такія: каго тут ужо тут пакушаць? Ці у нас проста нейкае стаўленне да сябе памянялася? Чаму? Я думаю, што это не толькі з Амерыкай звязана. Як вы думаеце, Оля? Мне яшчэ падаецца, што ў Беларусі вельмі ўключаны з нараджэння рэжым канкурэнцыі. У Беларусі сапраўды жанчын нашмат болей, чым мужчын. І нам з дзяцінства вось гэтая канкурэнцыя. Ты адчуваеш садочка, са школы яе, і калі ты там не будзеш сабе нават фарбавацца, не то, што ты прыгажэйшая, як бы крычаць аб сабе, заяўляць гэтым макіяжам, то на цябе не звярнуць увагу. А ў нас жа так, всё, не звярнулі на цябе ўвагу, старая дзева, не выйшла замуж, няма хлопца, не народзіш дзяцей. І нават калі ты думаеш, што я не хочу замуж, але недзе ў свядомасці гэта сядзіць. У Амерыцы же наадварот, у Амерыцы больш мужчын, чым жанчын. І тут уже як бы тут любая выйдзе замуж і знойдзе сабе хлопца. Тут усякіх памераў, нафарбавана, не фарбавана, яны як бы, чого я буду, на мяне 5 канкурэнцыя, 5 мужикоў на адну, навошта я буду? Мне падаецца штосьці вось такое. Яшчэ я хацела вось дадаць каментар, што я заўважыла розніцу. Я чамусьці думала, што вось да, у нас усе славянскія дзяўчыны прыгожыя, нас там вымуштроўваюць з дзяцінства гэтымі стандартамі, мадэлямі, кніжкамі, фільмамі, а ў Амерыцы ўсе такія на расслабоне. І я нядаўна стала глядзець вось гэтыя рылзы Інстаграм, ідзе амерыканскія дзяўчыны жаляцца, кажуць, я ўсё там свой падлеткавы ўзрост пакутавала того, што я там тоўстая, хаця я была не тоўстая, а ўсё чаму? І паказваюць нарэзку там фільмаў, як у серыяле «Сябры» там на кагосьці сказалі тоўстая ты. Як памятаеце, у «Секс у вялікім горадзе», калі Саманта, якая худая, прыйшла там
пасля расставання з сваім бойфрэндам там з аголеным жыватом і сказалі: фу, ты жирная, куды ты з такім жыватом прыйшла. Тая самая Брыджыт Джонс, якую лічылі ў 60 кілаграм, што яна там вельмі тлустая. І гэта ўсё глядзелі амерыканскія дзяўчыны. У іх таксама ёсць усе гэтыя стэрэатыпы ў галаве. Яны таксама сябе лічаць там не ўсе прыгожымі, там не хаця я думала раней, што не ўсе ўпэўненыя нават у вагой у 200 там гэтых фунтаў паундс, але яны таксама у іх мільён комплексаў, як казала Люда ці хтосьці, што мы раслі на адных і тых жа серыялах, на адных і тых жа рэклямах гэтых мадэлей. І абяцаю апошні каментар пра Афрыку. Я, канешне, магу такім немучам заслыць, але мне падаецца, што тут завісіць гэта краіна развітая ці не, у тым пляне, што памятаеце, напрыклад, у Беларусі нават 50 год таму, нават 40, дзяўчыны былі прыгожыя не худыя, а былі поўныя. Вось мае бабулі ў вёсцы. Ведаеце чаму? Таму што трэба было працаваць. Худая табе як конь не напаша. І я вось памятаеце, нават у людзі на балоце, там гэта Ганна, яна там хтосьці казаў: фу, яна худая, на што яна табе, бяры вось там якуюсьці такую. Вось мне падаецца, штосьці ў Афрыкі такое ёсць, што моцнае, там жа жанчыны, яны вельмі працуюць шмат. Дык бяры, Станіслава, каб сядзела на ўсю лаву. Жанчыны такія, у целе і прыгожыя лічацца. Насамрэч, да, Люда, ты ж бярыш Станіслава, каб сядзела на ўсю лаву, так. Ну, дарэчы, напрыклад, у Індыі я не адзін раз чытала аб тым, што калі дзяўчаты вось там Беларусі, напрыклад, прыязджаюць сюды и кажут: ой, вот я хочу вот тут мне еще животик подтянуть, там накачать что-нибудь пресс, а ей кажут, ну, в Индии девчата, женщины кажут: а навошта? А чему ты хочешь, чтобы у тебя живот был плоский? Ну, кажу, ну как, ну пригожий же плоский живот, бачиш, ну худая, стройная, все. А она кажуть: ось ви дивні, а поглядиш на женщин з Індії, особливо тут у США, я думаю, всі мають можливість побачити їх, ніякого плоского животу, у їх вольні животи. Вони як вчать у йогі: дишите животом, не грудью, а животом дишите для того, щоб у вас все добре працювало, вот этот digestive system, дышите животом. И они вот ходят, и они не соромятся, и у них быцем бы наоборот. Я чула, что есть такая, як стандарт прыгажосці, наоборот, что коли у тебя есть маленький животик, ну, или я не ведаю, наколькі там маленькие, какие там стандарты, но коли у тебя есть животик, то ты наоборот лічишься як бы пригожей, здоровой, там, плодовитой, мабуть. Ну, нема таких стандартов там. Слухай, давай. Мне падаецца, што ў Амерыкі і Беларусі, хаця ёсць вось гэты падобны стандарт, які ідзе з кінематографа, ёсць яшчэ і такі моцны ціск грамадства, які у Амерыкі я бачу, што трохі дысбаланс таго, што паказваюць па тэлебачанню, і таго, што, напрыклад, там вучаць ва ўніверсітэтах. І нейкі пуш, супраціў ідзе ад грамадства. А ў Беларусі як бы што сказалі, то і робіцца і ў грамадстве. То бок вось гэтыя паказы там модаў, там вось гэтыя стандартна-мадэльныя, яны неяк так рэальна ўспрымаюцца, што ну так у Амерыкі, так мусіць быць у нас, і я так груба кажу, але насамрэч неяк успрымаецца, што гэта норма па нейкіх там прычынах, можа, таму што вось з Амерыкі, таму што там жа ведаюць, як лепш. Гэта мы бачым, і ўспрымаецца гэта больш сур'ёзна, вось на поўным сур'ёзе. А ў Амерыкі як бы вось гэтыя ўсе стандарты, і гэта больш такая маргінальная, ну, трошачкі маргінальная, гэта людзьмі ўспрымаецца, што ну ясна, у цябе там накладныя вейкі, у цябе там пазногці, ну, нешта ўжо ў такім прыстойным грамадстве больш зразумела, што за чалавек. А ў Беларусі гэта ўспрымалася як больш ну, нармалёва, і гэта так прыгожа, гэта ўсё, ну, так і ёсць. А тут успрымаецца, што гэта, ну, як трэба ўспрымаецца, што гэта больш дзяўчына, якая чыста фокусавана на тое, каб быць толькі проста прыгожай, і як бы нічога за гэтым не стаіць. Ну, не ведаю, наколькі данесла вось думку, але вось як бы стандарт ён ёсць, але ўспрыняцце грамадствам ён рознае.
Ну, як бы я бачу, што літаральна на пальцах можна палічыць вось гэта Кардашьян стайл, калі ты прачнуўся, і ў цябе ўжо тут цень легла, як трэба, там векі ў пэўнай форме там ляжаць трамплінам. Ну, то бок гэта ну, як бы устарэла, можна сказаць, што большасць людзей, ну, нават зорак, яны не саромеюцца выкладаць гэта як норму, і яны не адзяваюцца так у краму пры поўным марафеце. І Ну, я згодна з тобой, Яна, што ты вот, ну, сказала наконт гэтага розніцы. Вот, і мне падаецца, вот уже і люди, і ты казала про што фэшн, да, мода, яны прыўнеслі гэтыя 90-60-90, которые я узгадвала. І зараз у фільмах, калі вы заўважылі, вельмі такіх здымаюць дзяўчат, як яны кажуць, like next door girl. То бок, вот так як у цябе суседка, там недзе там у піжаме, яна такая хлапчуковай у знешнасці, або яна там не малюецца, не фарбуецца, не ходзіць на абцасах, тая ж там гэта Білі Айліш, да, яна знакамітая. Паглядзіце, як нават на гэтых там сустрэчах на Грэмі, як яна прыходзіць, яна апранаецца абсалютна не выказваючы там нейкую жаноцкасць, так? Яна такая, я жанчына, але я не суб'ект нейкі, который сексуалізаваны, і не хочу показваць, што там у мяне вялікая грудь, або я так сябе адчуваю круто, я магу нафарбавацца, магу быць з вялікімі пазногцямі, адначасова быць такой, як мне падабаецца. Гэта так супраціў ёсць, мне падаецца, гэта з нейкім новым пакаленнем прыйшло, і людзі проста пачалі таксама адрозніваць вось гэтыя моманты прыгажосці і десексуалізаванасці. Усё ж такі у некаторых там, ну, вот, краіны на Амерыку шмат што ўплываюць краіны Лацінскай Амерыкі. Як бы там не было, іспанская мова тут другая, правда? І там у іх іншыя стандарты прыгажосці, так, наадварот, у іх там жанчыны павінны быць з пышнымі там грудзямі, з пышнымі там ўжо гэтымі сцёгнамі. І нават і гэта паступова таксама глядзіце, калі, напрыклад, Кім Кардашьян, да, яе там фаловеры, яны глядзяць, што ой, яна яшчэ больш павялічыла сваю там жопу, мы таксама хочам яе там закачаць сабе. І гэта таксама мяняецца. Або бразільянкі на нейкі быў час, як бразільскі вось гэты попы, гэта стала вот рэальны сервіс, ты можаш пайсці павялічыць сваю жопу, калі яна ў цябе маленькая, а не наадварот. То бок, мне падаецца, ну, Амерыцы гэта ідзе супраціў, таму што змяняецца, хто прыходзіць, як кажам, у СМІ на хвалю, хто ўсплывае, да, якая зорка. То бок, тая ж, паглядзіце, Дженніфер Лопес, яна нават застрахавала сваю попу прыгожую, таму што, і як бы і такі, значыцца, гэта, ну, як бы інша тэндэнцыя. Але калі тут мы вяртаемся там, ну, не Мерил Стріп, а каго ж так узгадаць, з гэтых такіх вот больш худзейшых, і павінны быць бледныя, яны павінны быць там, як ты сказала, што там без веек, накладныя гэтыя векі, гэта нейкі фальш там. Ну, карацей, мне падаецца, залежачы, хто на хвале вот у медыа, на таго людзі і імкнуцца гэту прыгажосць, як бы быць, ну, стандарты свае прыгажосці падбіваць пад іх. У Амерыцы, у Беларусі, ўсё ж такі вярнуся, паглядзіце, таксама ёсць змены. Калі, по-моему, да, на Марк Фармель, памятаеце, яны такую зрабілі рэкляму трошкі сексуалізаваную, не трошкі, як бы сексуалізаваную, і пра тое, што як павінны выглядаць дзяўчыны, адразу які быў пушбэк, адразу людзі такія, чакайце, ім накідалі там за варатнік Я помню, такую нармалёў. мужчынскую рекламу некая была. І жаночы, там жаноча было, што дзяўчына А. без галавы, або там нешта з вуснамі быў таксама рэклама пра маянэз, якімі павінны быць на вуснах маянэз, што вось менавіта жанчыны, да, і вось адразу людзей была рэакцыя, то есть нешта змяняецца ўсё ж такі, і бо, як, ну, заўважыла Яна, што гэтый пушбэк, можа, ён ёсць таксама ў замежнай культуры, і з павелічэннем СМІ, і вось людзі цяпер не толькі тое, што па тэлебачанню паказваць, ты можаш сабе зрабіць свой нейкую бурбалку ў інстаграме, сачыць за канкрэтнымі людзьмі, і для цябе ўжо зменяцца твае стандарты прыгажосці. Што адрозніваецца ў Беларусі і Амерыкі, што вось гэты вобраз, вось гэта прыгажосць, яны як быццам бы тут разумеюць, што гэта гульня, што гэта вобраз. Ты можаш любіць, можаш не любіць, але гэта вось не тваё, гэта як бы не трапляе ўнутр цябе.
І ўсё Так. яны як быццам бы разумеюць, так, я падладжваюся пад гэта, я не падладжваюся. Але гэта вось унутры у мяне гэта мяне не турбуе. У Беларусі гэта трапляе, это частка цябе робіцца. Ты рэальна разумееш і думаеш, што ну вось мне трэба так. Могуць дзяўчыны рабіць тое самае, фарбавацца, вось 2 дзяўчыны будуць нафарбаваныя, прыгожыя, але адна рэальна раздзяваецца і думае, дадому прыходзіць і разумее, што яна і так ачмурэнная, а іншая, у яе ўсё як бы пройгрыш паміж ёй і грамадствам адбываецца, калі яна разумее, што ну не, я там не дацягваю, калі яна пачынае вот думаць пра гэту прыгажосць, пра неадпавяданне свайго там некаму. Вось Мгм. гэта размова паміж сабой, як бы вось у гэтым розніца. Мне падаецца, у Амерыкі яны як бы не так блізка да сэрца прымаюць вось гэтыя стандарты. Яны могуць рабіць, могуць не рабіць, але я вось не думаю, што вось у гэтым ёсць розніца. І я часта заўважаю вось дзяўчын на вуліцы. Я імгненна распазнаю, дзе славянская дзяўчына, украінская, напрыклад. Нават там з Чэхіі ці там Малдовы. І ты заўважаеш вось гэтае жаданне спадабацца. Яно як бы у вочы кідаецца перш, чым ты заўважыш з макіяжам ці не. Я бачу дзяўчыну з макіяжам і вось адчуваецца адразу. Яна нафарбавалася, таму што ёй хацелася паэксперыментаваць сёння, або яна хацела спадабацца. Гэта могуць быць аднолькавыя макіяжы, вось ідэнтычныя па аднаму таму ж трафарэту, але нешта ў Мгм. вачах, блеск нейкі, ці ў размове, ці ў постаці. Гэта абсалютна розныя дзяўчыны, нават калі яны былі б блізнюкі і з аднолькавым макіяжам. Вось гэтым прыгажосць і ў гэтым вось розніца вялізная. Згодна. Так. Раз ты кажаш, што можна распазнаць, то можа гэта не ўплыў грамадства, а можа і ўплыў грамадства, а можа гэта воспитанне сямейнае, то можа Мгм. гэта несецца адкульсьці з іншага. То бок я, напрыклад, зараз мне 2 маіх дачкі я ращу, гадую, дачуйце, я іх гадую, і вось як мне ім рабіць так, каб у іх была вось гэта упэўненасць, не тое, каб яны хацелі ўсім падабацца, а менавіта упэўненасць проста ўнутраная, што я гэта зрабіла, тому што я хачу, ці я не павінна нікаму падабацца, вось як гэтага зрабіць. Ёсць адказ. Я, дарэчы, вось літаральна перад тым, як мы прыйшлі на відэа, я глядзела класны на TED Talks ёсць такая Хен Лізера, яна распавядае пра мастацтва спакушэння. І яна распавядала пра то, як у Кубе, па-першае, няма шмат рэкламы, а па-другое, што наколькі там жанчыны, которые вырастаюць, адчуваюць сябе вельмі ўпэўнена. Яна распавяла, што вот там дзеці розных памераў, ну там неважна, які ў цябе колер скоры, колер волос, якога ты росту, нічого не важна. То важна тое, што калі там дзяўчынка маленькая танчыць, яны кажуць: "Ой, якая ты прыгажунька, якая ты цудоўная, як ты класна гэта робіш". Канешне, не трэба там захвальваць, ну, на мой погляд, за кожнае там: "Ой, ты прайшлася там дасюль, ты такая малачынка". Але нейк заўсёды падтрымка, любоў выказваць, што ты прыгожая проста, што ты ёсць, не таму, што ты нешта робіш, а проста ты вот сёння там ты існуеш. Мне падаецца, гэта дапамагае вельмі унутранаму такому стрыжню твайму. І ну, у всякім выпадку я так памятаю, што калі мне мама мне заўсёды расціла, она казала: "Ганна, не хвалюйся, якія там гэтыя эталоны прыгажосці. Ты прыгожая, будь упэўненай у сабой, тое, што ты робіш, ганарыся тым, што ты робіш. Я кажу, take credit for то, што ты робіш. І будь проста сабой і любі такую, якая ты ёсць". Я вельмі там ненавидела свои там вяснушки, да, я казала: "Ой, какая страшная". Она кажа: "Поглядзі, які прыгажуні гэтай жанчыны там у Бразіліі, у гэтых серыялах бразільскіх, глядзі, які вяснушчы, ты таксама". На неяк знаходзіла моманты заўсёды казаць тое, што я у сябе бачыла як хібы, а яна казала, што гэта вот наадварот, ты прыгожая ў гэтым, гэта твоя асаблівасць. Гэта, як кажуць у айцішкі, кажуць, гэта не баг, it's your feature.
Таму што нейкая асаблівасць, а не твой хіт. Там і напэўне проста неяк такое падтрымліваць і ну пагадзіцеся, калі нават у цябе дрэнны настрой, твой муж падыходзіць і кажа табе: ой, Оля, Яна, Люда, ты такая прыгожая, я цябе так люблю, просто ты або ты моя, ты такая класная, ты просто ёсць і я з табой. І ну адразу ты такі думаеш: ой, які там эталоны прыгажосці, там мне не важна, я просто вот галоўнае сябе полюбіць, але часта каб сябе полюбіць, трэба нейкая падпітка ад людзей. І вось маці якраз такі з дзяцінства, мне падаецца, ад маці, ад бацькоў, да, вот гэта выхаванне, даваць дзецям любоў, тое, што яны павінны любіць сябе таксама. Мне падаецца важна. Я не маці, у мяне дзяцей няма, это просто мой прыклад. А я табе адваротны перадам прыклад. Ты вось расказваеш, і я падумала, ну, такое першае, што калі мне кажуць, што я прыгожая, для мяне гэта, ну, мне не то, што непрыемна, як быццам это не пра мяне. Я такая: ай, ну, спыніцеся, тыпу, не трэба, так? І потым пачынаеш думаць, а чаму так? І я потым успамінаю сваё дзяцінства, не то, што каб мяне шэймілі, але такое было. Моя маці, напрыклад, прыходзіць з працы і кажа: вось там моя каліжанка жалуецца, у мяне ногі крывыя. А я ей кажу: а у моей Олі таксама нероўная, яна не камплексуе. І я такая: у мяне ногі нероўныя. А я да гэтага в жыцці не думала, што у мяне ногі нероўныя, пакуль мне мама не прыйшла, гэта і не сказала. Ці там штосьці: ой, ты сёння прыйдзеш, прыходзь ко мне пасля працы, пойдзем шопіцца. Ну давай, толькі накрасься, нафарбуйся, каб мае каліжанкі бачылі, што ты ў мяне прыгожая. Ну, конечно, гэта адкладваецца. Ці ўсе размовы у нас пачыналіся, я паехала вучыцца ў універсітэт, і там кожную нядзелю: а ты пахудзела, а ты паправілася. І ўся тэма вакол гэтага, гэта мяне проста даводзіла да нейкай шизофрэніі. І мы прыехалі ў Амерыку, і моя мама мне кожны тыдзень тэлефанавала, пыталася, ці мы тут патаўсцелі. Пакуль я ў грубой форме уже не сказала: мама, супыніся, калі ты будзеш так казаць, я перастану з табой размаўляць по тэлефону. І вось она пакрыўдзілася, конечно, вам слова не скажы, я хачу як лепей, але перастала, дзякуй Богу. І гэта было проста, і зараз яна маю племянніцу, і ўжо мне тэлефонуе: ой, там прыехала племянніца з вучобы, пахудзела, ці прыехала, патаўсцела. Вось у яе адзін крытэрый: пахудзеў ці патаўсцеў нехта. Разумееце? Які у такога дзіцёнка, скажыце, не будзе комплексу, як ён вырасце? Ось цудам, што я вырасла там. Ты ведаеш, у меня была гісторыя ў дзяцінстве. Я ў дзіцячым садку, ну, звычайная просто дзяўчынка ў дзіцячым садку, але у дзяўчыны, з которой я сябравала, за ёй бегалі хлопчыкі. Вось мы выходзім у садку на пляцоўку, і вось іграюць в дагонялкі, да, і заўсёды хлопчыкі даганяюць яе. І вось, мабыць, 5 ці 6 хлопчыкаў за ёй бегала і бегала, а за мной не бегала. І я так расстраивалась. Я не памятаю, дома вечер, мама там что-то проверяет свои сшитки, она наставница была, проверяет сшитки, там что-то новинные по телебачению идут. Я у гостёвні стою, там складываю речи у свою шафу, складываю, потом до мати поворачиваюсь и говорю: мам, а я прихожая? Мама, конечно, ошалела. Она такая: а чего ты пытаешься? Я такая: ну не, ну просто так, я прихожая. Она: конечно, прихожая. А чего ты пытаешься? Конечно, все хлопчики за мной в садку не бегают. Не так сумно ад гэтага. Але зараз такое вось пытанне адносна прыгажосці, да? Недавно у адным чаце, ну не чаце, это телеграм-канал Sex and Life, было пра мілф. Чым адрозніваецца мілф ад кугар? Прасветлю вас, калі вы не ведаеце. Значит, Ты на якой мове зараз размаўляеш? там Ну, было мілфы, мне падаецца, в Беларусі мілфамі называюць, да, а кугар, ну, кугар таксама ў Беларусі. Кугар, значит, милфа, это все идет про женщину за 30. Милфа от аббревиатуры Mother I want to fuck. Кугар от кугара, жывёла. Але розніца ў тым, што милфа это соответственно женщина после 30, которая мать уже, а кугар это которая вот эта вот сильная и независимая, але после 30 уже, да? Вот, и... Ну, так ёсць, выбачайце. Трэба ж статус нейкі мець, вось, мабыць, ён атрымоўваецца якраз пасля 30, ведаю. Вось. Ну, мы тут усе з вами, нет, амаль, вот, Ганна, вы кугаром себе адчуваеце? Не, я замужем, я не адчуваю себя кугаром.
Ну да, слухай, так ти увогуле не Я не подпадаю ні туди, поки ні туди. ладно, тогда для дзяўчат пытанне. Ці адчуваеце вы сябе мілфамі? І што вы думаеце пра то, вот я сёння ў трэнажорцы подумала, калі да вас пачне заляцацца нейкі малады хлопчык, вось 23-25, Я Та увогуле дом. такой не думаю. Со своими проблемами разобраться, еще и про хлопцов думать. Вы он с Беларусью, да с детьми разобраться. Такие хлопцы. Ну, мне тое саме, якби в сенсі заліцацца. Якби, дастаткова насамрэч аднаго погляда на гэтага хлопца, і яму ўсё будзе зразумела, ці працягваць ці не. Якби тут я не ўпэўнена, што дойдзе да моманту, калі ён будзе заляцацца адкрыта, бо А ты еще в краме ходишь обвешанная гэтымі детьми. Кто на тебя поглядит? У пижаме с детьми. Ведаеце, як у тых мемах, типу там двери лифта адчыняются, и там такие горячие хлопцы, и тут такая мама со сметем, с детьми стоит, як у тых старылс. Так і я себе адчуваю кожны раз. чаму, напрыклад, для мяне стэрэатып аб тым, што мужчына 40 год, напрыклад, можа заляцацца да дзяўчыны 25 год, или там як жартуюць пра Дикабрио, што ў яго там есть нейкае абмежаванне па ўзросце, і ён нават з мадэлямі, которые там перфект, але калі все, им там 28+, и он такой, рад бы познайоміцца, всего доброго, до встречи. І чаму для нас вот это звычна, што мужчына сталы можа да зусім маладой дзяўчынкі заляцацца, і для яе, мабыць, гэта таксама будзе ок. А для мяне, напрыклад, што нейкі занадта малады хлопец будзе заляцацца, то гэта нешта ненармальнае. Ведаеце, гэта трошки у тэму, я ў інстаграме, у меня ў сторыс была пару такіх сторыс, што чаму гэта вось на самой справе, ці гэта наша толькі стэрэатып, што з узростам мужчыны прыгажэюць, тыпу, а жанчыны не, наадварот, што жанчыны самы сок у маладосці, а мужчыны вось там 35-40 такія лічацца. І калі вось гэты быў недаўна тренд, все выкладвалі свае фоткі ў 21, і ты глядзіш на гэтых мужчын і думаеш, ну я б, калі 21, я б не сустракалася, а от з тым, як ён зараз у 40, там 45, ну я б з такім сустракалася. Гэта цікава, гэта сапраўды так мужчыны прыгажаюць, ці гэта проста нейкія нашы стэрэатыпы, што нам падаецца? А вот якраз такі вяртаючыся да тэмы прыгажосці, мне якраз падаецца, што у вось гэтых рамках, да, прыгажосці, што жанчына з гадамі губляе той вось тую такую сакавітасць, такая вось яна прыгожая, і што, ну, то, што жанчыны там ўжо, калі бачаць сюды валосы, яны сівыя валосы, яны пачынаюць іх фарбаваць, да, змяняцца, нейкі рабіць там ботакс, ліпасакцыі, ўсё што заўгодна, каб заставацца вось гэтай там, ну, вось, як ты кажаш, 21-гадовай ці плюс, каб менавіта быць сексуальнай і прыцягваць, да, спакушаць людзей, там, будь ты там мілф, неважна, колькі тебе гадоў. Мне падаецца, якраз такі вось гэта прыгажосць, упэўненасць у сабе, харызма. Я вельмі шмат у сваім жыцці бачыла жанчын, которым і па 70, і па 80, і па 60, і іх там ёсць і маладыя хлопцы, і ўжо мужчыны яе гадоў, бо старэйшыя, і на не фарбуе валосы, адчувае сябе клёва, і таму што, вяртаючыся то, што вы казалі, яна бачыць сябе, вот яна окей з такой, якая яна ёсць, яна бачыць сябе прыгожай, і яна у іншых нейкіх рэчах прываблівае сябе. Ну, напрыклад, я заўважыла за сабой, што для мяне прыгожа там дзяўчына ці мужчына, больш за, ну, не прыгожа, а мяне прыцягвае да гэтага чалавека, калі ён упэўнены ў сабе. Незалежна ад таго, жанчына ці мужчына, што яны вось такія, яны валодаюць гэтай такой цудоўнай энергіяй, што мне класна, мне пофіг, як бы там ні было. Вот я раблю, што раблю, як мне хочацца, я сябе люблю. Усіх любоў да сябе мяне прыцягвае, што для мяне нейкі тады ўжо няма ні стандартаў прыгажосці, там, не яшчэ штосьці. Вот мне асабіста хочацца такой быць. Вот я, пераходзячы да гэтай тэмы, вяртаюся да нашай бунтаўшчыцы сёння Яны, таму што яна тут кажа, што прыгажосць гэта адно, а сама з такімі вейкамі, з чырвонымі прыгожымі вуснамі. Раскажы нам, чаму ты так вырашыла апрануцца сёння?
Ну, Адназначна у цябе іншы погляд, але ты бунтуеш тут чаму? ну, таму што я ў штодзённым жыцці я ўвогуле не фарбуюся. Вось з прынцыпа, так бы мовіць, я лічу, што гэта як толькі ты пачынаеш вось гэтую гульню, ты адразу пачынаеш канкураваць. І тады ўжо будь дарагая на ўзроўні. А я проста адмаўляюся ад гэтай гульні. Я вось як ты сказала, я хачу, каб мая ўпэўненасць яна была настолькі высокая, каб накрыла з галавой вось гэтую патрэбу упрыгожваць, каб унутраная была настолькі моцная, каб не трэба было як пластырам залепліваць вось гэтай знешняй прыгажосцю. Я вось лічу, што гэта больш такое стратэгічная нейкая прыгажосць, што што калі прыгажосць вось такая стандартная, гэта ўзровень такі вось узровень там 3, а яшчэ вышэй гэтага ўзроўню ёсць вось гэтая прыгажосць, калі ты ўпэўненасцю ўнутраным бярэш. І свае вось гэтыя знешнія рэчы ты не пакрываеш, не спрабуеш пластыр налепіць на праблему там нейкую, а кажаш, што не, гэта я такая, і вось з гэтым я буду прыгожа і буду прывабліваць. Вось мне падаецца, я спрабую вось туды меціць, і як бы адразу паказваючы, што не, я нават не гуляю на гэты ўзровень, што гэта адразу не маё нават. А сёння проста паспрабавала як бы чэлендж сабе выклік зрабіць, таму што я з аднаго пункту гледжання ўпэўнена ў гэтай пазіцыі, што вось прыгажосць адзін узровень трошкі больш прыгожы ты можаш быць і спрабаваць быць па стандартах, а ты можаш быць амбіцыйным і меціць яшчэ вышэй. І гэта ўсім будзе зразумела. Але насамрэч я ніколі не была вось той дзяўчынай, якая вось прачынаецца і фарбуецца па поўнай. Вось заўсёды як бы была гэта ўпэўненасць насамрэч. Нават калі я фарбавалася, я была ўпэўнена, што нават калі я не нафарбуюся сёння, я буду ок і я ўпэўнена ў сабе. Я б хацела паспрабаваць вось накласці вейкі, нафарбавацца. Я добрых паўгадзіны падрыхтавалася да гэтага відэа і падумала, ну вось, як бы гэта, як бы я сябе адчувала, калі б я так рабіла кожную раніцу, напрыклад. Ці я нават чула, што дзяўчыны прачынаюцца, каб зарабіць вось гэты вобраз перад мужам. І як бы чалавекам, якога ты бачыш, ну, яўна даўжэй, чым там калег сваіх. Гэта ж увогуле вельмі шмат высілкаў. І я падумала, ну вось як гэта, што канкрэтна рабіць? Я як бы паглядзела відэа, як там пафарбавацца, вось, ну, як бы гэта пэўныя штодзённыя высілкі. Мне падаецца, гэта адбіваецца на тым, як я паводжу нават зараз. Я вось гляджу на сябе ў камеру нашмат больш разоў. Я думаю, як я гавару. Вот з гэтымі яркімі вуснамі я думаю не аб тым, што я кажу. Я вот напружваюся, каб так, стоп. Не глядзі на сябе, на свае прыгожыя вусны, думай пра тое, што ты скажаш людзям. І гэта як бы дадатковыя высілкі намаляваць гэтыя вусны, а потым дадатковыя высілкі, каб я не любавалася сабою. Ну, блин, я бачу, што гэта, прайграю па ўсіх пунктах і спускаюся на гэты ўзровень ніжэйшы, чым я б хацела. Калі б я вось так хадзіла на працу, па-першае, мяне б успрымалі зусім інакш. Это як у тым меме. Калі ты хочаш, каб ад цябе людзі нічога не чакалі, трошкі вось так за вушны выйці контур, і адразу нічога не чакаюць. Таму што калі ты лічыш, што гэта як бы прыгожа, і ты як бы павялічваеш свае вусны, то ўсё зразумела сваімі інтэлектуальнымі здольнасцямі. Ну вось, мне падаецца, што па-першае, мяне б спрымалі яўна, ну, і як бы я не хацела і не казала, што гэта проста знешне, людзі дакладна цябе неяк считываюць твою знешнасць і як бы успрымаюць цябе пэўным чынам. Мы с сяброўкай ездзілі в Лас-Вегас святкаваць мой дзень народзінаў. Мы кожны дзень, калі выходзілі там увечары пагуляць, мы фарбаваліся. І прычым кожны дзень трэба было па-разнаму фарбавацца, ну мы так вырашылі. І
я адчувала проста асалоду ад гэтага моманту, вось гэтага ўсяго збора, вось гэтага выхаду. Не тое, што мы там нікога не лавілі. Мы абедзве замужнія жанчыны з дзецьмі як бы нічога не лавілі мы. Але настолькі вось, то есть ты такой ведаеш, я прыгожая, а это нейкі левел яшчэ ап, гэта нейкая такая прыгожая в квадраце. Вось, таму больш, наверно, для сябе як павялічыць гэтую сваю упэўненасць. Вось, і так расфлюдзіць. Абарону вось гэтага ўсё ж такі знешняга фактара, што ну насамрэч мы не можам адмаўляць, што ён уплывае, што я вось зноў скажу, што я вось за сабой і сачу як бы за знешнасцю і за модай сачу, але вось я як бы бачу як бы прыярытэты, у які момант вось нафарбавацца пачынаю мець нейкую ролю. Вось першае там самы высокі пункт гэта рэальна здароўе. Вось як я сачу за здароўем, наколькі я хаджу ў трэнажырны зал, наколькі я сачу за сваім харчаваннем. Вось як я сплю, сачу калі я там іду спаць. Вось гэта як бы вышэйшы ўзровень вось прыгажосцю, якую трэба меціць. Там далей ідзе вось гэта упэўненасць, якая таксама яна з ёй трэба працаваць. Вось я сама ну як бы я бачу, што трэба працаваць, каб быць упэўненай. Трэба нешта чытаць, пэўнымі людзьмі атачаць сябе. Ну, нешта чытаць, глядзець, вось крытычна думаць. То бок это пэўная праца вось над упэўненасцю сваёй. Там далей ідзе, напрыклад, ужо знешнасць. І ў гэтай знешнасці таксама ёсць як бы градацыя. Нафарбавацца гэта не першае, што трэба рабіць, каб быць прыгожай. Для мяне гэта вось там гігіена і наступная як бы ўзровень гэта стыль. Вось як бы стыль гэта канкрэтна тое, што можна там пайсці да стыліста, вопратку, каб цябе падабралі, па пэўных колераў, пэўнага там формы. Гэта ж не нешта, што ты ідзе ад цябе, гэта рэальна навука як бы. Вельмі ABCD, і ты будзеш, ну як бы бусечка такая. Там пад твою форму галавы, пад тваю форму твара, там фрызуру падабраць. Гэта вось гэта зробіць цябе з маленькімі высілкамі, зробіць цябе прыгожай. Там схадзіць да стыліста раз на год і падабраць твои там колеры і твой фасон, каб ты ведаў, што ў краме браць. Гэта як бы патрабуе цябе раз на год рэальна схадзіць да некага, і ты будзеш нашмат прыгажэй, чым ты будзеш там кожных там, зноў жа, вяртаючыся да штодзённай гэтай працы. Вось для мяне зрабіць вось гэта асноўнае, што патрабуе менш, але яно ўплывае больш на прыгажосць, для мяне гэта проста рацыянальна. Вось капацца вось у гэтых вось глядзець там, як там нафарбаваць вочы сёння, гэта ўжо, ну калі я выспалась, калі я адчуваю сябе ўпэўнена, калі я там занялася сваёй працай, атрымала нармалёвую працу, якая дазваляе мне купіць добрую вопратку і схадзіць да стыліста, прабачце, але якія там у мяне будуць вусны, гэта ўжо будзе справа 10-я. І яна можа і паплывае на прыгажосць, але гэта ну як бы па ўзроўнях вось важнасці, ну гэта не так важна. Але чамусьці гэта абмяркоўваецца пастаянна, як быццам бы вось гэта галоўнае, гэта прыярытэт, а па факту гэта дробязь, на якую ты можа быць і закрыў вочы, але вось неяк ты глядзіш на гэта, таму што пра гэта кажуць. І ты насамрэч забываеш вось нешта больш важнае. Нават успомніла вось наконт прыгажосці. Прыгажосць гэта не толькі знешняе, і не толькі ўнутраны твой характар, а яшчэ вось я нядаўна пачала чытаць пра голас. Голас гэта вось нават больш важна, чым знешнасць. Як толькі ты навучышся там размаўляць, вось там як там Руся беларуская, вось гэта Так. кажа пра Шумам голас. Руся. І я зразумела, што окей, я працую там над упэўненасцю, там я зразумела, як там працуе колеры, як там прапорцыі там працуюць вось у жывапісе ну і проста ў там стылістыкі. Але я не думала пра голас, а голас у мяне ёсць над чым працаваць. І гэта першае, што кідаецца ў вушы, як толькі ты там адкрываеш рот і там нешта кажаш. Нават ты разумна кажаш, ты выглядаеш нармалёва, але ты вот тут вот гаварыш,
і адразу твоя прыгажосць і твае вейкі і ўсё ж, на чым ты там прабавіла пэўны час, яно губляецца. Ну, то бок Ну я так. я за тое, каб вось меціць у вялікае, чым вось капашыцца ў гэтых, дробязях, якія нас супуць. Працаваць над сабой больш, як ты сказала, не рабіць такі бэндэйдж, да, там нейкі, менавіта ў асновы. Як кажуць, мяняць структуру нейкай ступені, чым проста звонку шліфаваць это ўсё. І, ну, я згодна, і пах, і таксама паглядзіце, да, там, напрыклад, мы сваіх там мужчын або нам падабаюцца людзі, з которымі побач там сядзім, мы там прызвычаемся да іх паха, як чалавек пахнець, так, як ён гаворыць, абсалютна там, я ведаю, дзяўчынка ў мяне там у групе была, яна невысокага росту, і была вельмі тонкі, нізкі, высокі голас. І яна хацела быць пракурорам у Беларусі. І ты такі, сур'ёзна, тебе просто не будуць чуць, успрымаць. І нават просто не таго, што як ты там апранешся, намалюешся, якой бы ты адукавана не была, яна была суперадукавана, шмат чытала, яна была цікавай асобай, але просто у гэтым знешнім вона прыходзіла, і яна кажа, ты сказала, гаворыць, і все такі, ой-ой-ой, так, што б ты там не сказала, нам не цікава. І яна ўжо не вабіла, не цікава было там людзям, што будзе далей. Для іх яна была ў гэтым плане там не магла ні аўтарытэт не пабудаваць нічога, не прыгожа. А, Мне Дзякую, кажется, увогуле, насамрэч, что за такое тлумачэнне. прыгажосць? Во, пытанне галоўнае, што дзяўчаты для вас прыгажосць? Что Вось я такое сказала. прыгажосць? Мне падаецца, што заўсёды прыгажосць — это калі ты выглядаеш здорова. То есть вот это здоровый тон твару, здоровый тон, здоровая постаць нейкая. То бок не калі ты кульгаеш, ці калі ты там наадварот, ну, не ведаю. Карацей, вось здаровасць мне падаецца, што яна прыгожая ва ўсе гады і часы. Калісьці там прыгожым здаровым лічылася, калі ты такі, як казала Воля, там коня на скаку, там поле прапахаць, вось гэта. Зараз, мабыць, іншы стандарт здароўя неяк, але вось для мяне прыгожа, калі яно здаровае. І вось здаровае цела, і калі у меня запытваюцца, што табе што змянілася ў тваім жыцці пасля нараджэння дзяцей. І я кажу менавіта пра прыгажосць, пра цела, што я гляджу на сабе у люстэрка, і я такая, гэтае цела выносіла і радзіло 2 дзяцей. Ну, не выкарміла, it's okay, бывает, но яно ўжо прыгожа. І якое бы оно ни было, там, животик, не животик, руки, ноги, whatever что, другі, трэці, шокі, подбородок, неважно. Ты произвёл на свет дзіця, гэта ўжо, а калі ўжо 3, ты, гэта прыгажосць, это level up, это у квадраце, а тут яшчэ і в кубе. Ты прыгожая, і гэта ўсім дзяўчынам вось трэба казаць, ты прыгожая заўсёды, якая б ты ни была. Таму што вот чаму менавіта, конечно, дзяўчын гэта трывожыць больш цікава. І хто гэта прыдумаў? Мы самі сабе прыдумалі, жанчыны, каб паміж сабой канкураваць. І нас хтосьці як бы падвёў да гэтага. Ведаеце, есть гэтая песня Конкуренцыі. I know Victoria's Secret, там Old Man in Ohio придумал ўсё. Чулі такую песню? Да, я Ось, калі там, што, пераслушала, што Victoria's Secret- насамрэч прыдумалі маркетолагі, каб зарабляць грошы, прыдумалі комплексы для жанчын, каб зарабляць на іх грошы. Так што, можа, і не жанчыны самі прыдумалі. Атрымалася, што жанчына, напрыклад, ідзе там, не ведаю, да мужа, і з яго таксама грошы яшчэ ідуць на гэта ўсё, і прыродны кругаварот грошай у прыродзе. Прыгажосць — гэта вольная жанчына, якая чуе сябе і не чуе іншых, скажем так. Вось для люди гэта больш здароўе, з чым я цалкам згодна. Так. Я думаю, у нас урэшце складзецца агульная такая
такая картинка. Для мяне гэта больш штосьці ўнутранае. Гэта не калі раней вось да мяне прыгажосць была, гэта вось такая стандартная, гэта грудзі, вусны, там скура без із'янаў нейкіх. То зараз гэта проста ты глядзіш на чалавека на відэо ці ўжывую, і ён так усміхаецца, і ён можа быць не нафарбаваны, ён можа быць нестандартна прыгожы, але ён будзе прыгожы для мяне, тому што да яго ідзе вось гэта некая прыемнасць, якая мне прыемна з гэтым чалавекам. Для мяне вось прыемныя людзі прыгожыя. Я ішла сюды на сустрэчу з думкай, што так, здаровы это калі як чалавек выглядае здаровы. Пасля я падумала, што ну, у нашым свеце ёсць розныя людзі з абмежаванымі магчымасцямі, і не ўсе могуць быць выглядаць здарова, да? Зноў жа мы стандарты здароўя тады устанавліваем. І ў такім моманце я думаю пра тое, што, напэўне, для мяне ўсё ж такі прыгожы чалавек або прыгожасць. Прыгожы чалавек, да? Гэта раўно прывабны. А прывабны, ну, ў плане, ён па ней, можа быць, это комплекс, такая складаная нейкая моманты. То бок, прывабны мне яго, як ён выглядае, ён можа быць, там, як он упэўнены ў сабе, або ён здаровы, або яго свецяцца вочы, таму што ён кахае, або там ён проста кахае не кагосьці, сябе ў першую чаргу. Ну, это нешта такое вельмі вялізнае. Напэўне, калі вось кажуць ісці да самого нейкае агалённага нерва, паглядзець, што канкрэтна для мяне прыгажосць, это тое, што я для сябе вось вызначаю, што гэта тое, што я буду, ну, мяне ці прыцягвае. А калі казаць, што стандартна для ўсіх нейкая прыгажосць, мне неяк тады унутры нейкі чарвячок мяне там есці, не магу сказаць, што мои стандарты прыгажосці, нейкі мои суб'ектыўныя, абмежаваць там Яну або Волю ці Люду, і таму вось я для сябе вот тое, што мяне прываблівае, моё суб'ектыўнае меркаванне да прыгажосці, а гэта складаны комплекс розных рэчаў. Але адназначна гэта не толькі знешнасць. Дзякуй за прагляд, спадарства. Стаўце нам падабаечкі, падпіскі, дзяліцеся, расказвайце пра класных ласкатух. І абавязкова напішыце сваё меркаванне, што для вас прыгажосць, якія вы адрозненні за сабой заўважылі, якая яна ў Беларусі, якая яна ў Амерыцы, можа вы жывеце ў Польшы ці Кітаі. Пішыце, калі ласка, ў каментарах. І да пабачэння, пакуль-пакуль!